Сент-Джордж. Город на самом поўдні Юты. Вось адсюль ён пачынаўся. Гэтыя будынкі цагляныя адны з самых і каменных, адны з самых старадаўніх. Скверык, у якім мы прыпыніліся і шукаем цянёчку, называецца скверам продкаў. Тут вельмі мілая кавярня, сквер продкаў. Ну, напэўна, тых, хто сюды прыйшоў. І вадаспадзік такі мілы. Вельмі прыгожы гарадок у пустыні. Гарачая пустыня. Ну, сёння яшчэ не страшна, 41, а бывае яшчэ і горай. У цень трэба хавацца. У горадзе ўсяго 200 000 жыхароў. У горадзе ёсць універсітэты. Наш шлях ляжыць у Лас-Вегас.